На носу их корабля красовался дракон, и когда люди видели, как голова змея скользит над водной гладью, они разбегались в рассыпную. Ведь это значило, что скоро на берег ступят кровожадные люди севера – норманы, викинги. Викинги, которые плавали по морям, мелководным рекам, океанам. Викинги, которые первыми открыли Америку. Викинги, которые создали свое государство в Сицилии, Нормандии и Британии. Из моря Эйстрасальд они спускались по реке Вина, пока перед ними на высокой горе не появлялись стены Полтескиборда, или, как его называли местные жители, Полоцка. Эпоха викингов продлилась почти 300 лет и потрясла весь мир. Отразилась она и на судьбе земли, которую потом назовут Альбарутенией – Белой Русью. Норманны, викинги, варяги. Так по-разному называли в Средневековье жителей Скандинавского полуострова. Историки и сегодня ломают головы, почему так случилось, почему в конце VIII века жители далекого севера вдруг начали грабительские набеги, которые перевернули вверх дном весь мир. С викингами не могли совладать не только маленькие городки, даже правительства государств были вынуждены снова и снова откупаться от викингов. И те снова и снова увозили на север груды добычи. Это был по сути морской грабеж, пиратство, которое стало дополнительным ремеслом для жителей огромного полуострова. Само слово «викинг» означало как раз человека, который в этом году записан в поход. То есть просто-напросто получалось как? Вот сидит себе какой-нибудь народец такой в каком-нибудь норвежском фьорде, вот, скучно ловит себе рыбу зимой, вот, но по весне уже навигационная пора уже кого-то пограбить откровенно, вот, и выносится на общем тинге, то есть собрании сельском решении, ты и ты, вот вы сегодня викинги. Вот какой-нибудь там Свенсон начинает хныкать: ой, мне нужно там дочку замуж выдавать там, или сына женить, мне денег нет, можно я тоже пойду? Ну хорошо, раз такая ситуация, давай, езжай. Деньги-то надо же где-то брать. Вот, ну и все. Значит, вот после этого он там накрошит народу немерено, вот, набьет грабленным барахлом свой дракар, возвращается в родной фьорд и сидит дальше, в общем-то, рыбу себе ловит или спит на печке. Грабительство становится экономически выгодным только тогда, когда грабители привозят добычу домой, а не кормят своей плотью чужеземных воронов. Викинги воевали очень успешно. Небольшие дружины скандинавов захватывали целые города, не неся при этом особых потерь. И сегодня историки спорят о том, почему же викингам так везло в ратном деле. Неожиданность их нападения? Ведь двигались норманы всегда по воде, самому скоростному пути Средневековья, и никто не мог предугадать, где в следующий раз взрежет волны дракар. Или, может быть, дело было в кинжальности их ударов, ведь действовали они, по сути, как современный морской десант. Войска высаживались на территории противника, наносили точные и быстрые удары, стараясь избегать слишком укрепленных замков. Каждый из викингов был умелым воином, каждый был бесстрашен. Причем не бесстрашен в современном понимании этого слова. Викинги почитали позором умереть не на поле боя.
Согласно их верованиям, только погибшие в бою попадали в Вальхаллу, на вечный пир к богу Одину, в своеобразный воинский рай. Поэтому смерть в бою для викинга была желанной. Крайним проявлением такого бесстрашия было такое явление, как берсеркерство. Берсерк в дословном переводе означает «шкура медведя». Эти люди настолько презирали смерть, что сражались без щита и кольчуги. Перед битвой они приводили себя в ярость и отличались в бою быстрой реакцией, нечувствительностью к боли, безумием. Часто берсерки плавали на отдельном дракаре, так как сами викинги их боялись. Это вот ударный отряд из таких вот ребят, которые пробивают любые стены. Вот эти наедятся галлюциногенных грибов. Вот, после этого у них обостряются все реакции. Там на лету чуть ли не зубами стрелу ловят, перекусывает. Вот, смерти не боится по определению. Поэтому он абсолютно неуязвим. То есть это страшный враг. Потому что враг, не боящийся смерти, это беда. Существуют разные версии того, как обычный воин превращался в берсерка. Некоторые считают, что виной всему был мускарин – вещество, содержащееся в мухоморах. Есть версия, что берсерки – это люди, случайно или намеренно впавшие в состояние ликантропии – психической болезни, которая была распространена в Средневековье. При этом расстройстве человек воображал себя зверем или оборотнем. Снорри Стурлсон. Сага об Эгиле. Он был очень велик ростом и силен, и когда он вступил на поле боя, ярость берсерка обуяла его. Он стал злобно выть и кусать свой щит. Про берсерков рассказывают, что пока они буйствовали, они были такими сильными, что их никто не мог одолеть. Но как только буйство проходило, они становились слабее, чем бывали обычно. Так или иначе, викинги беспрерывно лезли в драку и беспрерывно побеждали. По сути, обычные пираты, они создали целую эпоху в истории. Они изменили историческую карту, и именно они привели к образованию единых европейских государств. Это период расцвета феодальной раздробленности, бурная феодальная раздробленность. Одна только Франция – это 64 тысячи феодов. Вот. И в каждом свой замок, если не сарай какой-нибудь укрепленный, в каждом свой феодал сидит, дружина, и между собой грызутся непрестанно. На земли Валланда, так викинги называли Францию, высадился средневековый морской десант и стал методично разграблять побережье. Сначала местные царьки даже обрадовались такому повороту событий, решив, мол, северные люди разгромят соседа, да и поедут себе восвояси. Но викинги возвращались снова и снова, причем на своих уникальных кораблях-дракарах они могли плавать не только по морю, но и по рекам достаточно мелководным. Осадка у судна, которое могло вмещать сотню вооруженных мужчин со всем грузом, составляла 50 от силы 60 сантиметров. Викинги могли плыть и по Атлантическому океану, и по реке Лесная. Поэтому свои грабительские удары они наносили по всему материку. По сути, преград у них не было. Где была вода, там был викинг. Людям пришлось объединяться, чтобы выжить.
так из месива феодалов появилась единая Франция со своим королем и со своей столицей Парижем. Есть несколько людей, заинтересованных в этом процессе. Это король, который хочет быть полным хозяином своей земле. Это мелкие рыцари и богатые крестьяне, потому что мелкому рыцарю некуда деваться, ему где-то службу искать надо. Королевское войско – это идеальный вариант. Города, конечно, подключаются к этому, ибо города живут торговлей. И постепенно они начинают вместе объединяться, бить викингов. И в этой борьбе они как бы консолидируются как народ. Не всегда викинги становились проклятием. Самые главные речные пути пролегали через славянские земли. При этом боевые и торговые суда чаще всего плавали по территории современной Беларуси. Ведь здесь находились и находятся сразу несколько водоразделов. Неман, Висла, Двина впадают в Балтийское море, а Припять и Днепр рано или поздно выводили каждого купца к Черному морю. Классический путь из варяг в греки проходил в основном по территории России – Нева, Ладога, Волхов, Ильмень и так далее до Днепра. Этот путь был описан в повести временных лет и поэтому считался основным. Но если мы берем среднестатистического купца, предположим, живущего не там, на задворках Балтийского моря, а в Северная Германия, предположим, Дания, та же Южная Швеция современная, то какой ему смысл нестись туда? Ему гораздо ближе и дешевле через Двину, либо через Вислу, дальше Буг и так далее, попасть в бассейн Черного моря. То есть здесь наставить Волоков между тем же Днепром и Двиной, или между, предположим, Бугом и Муховцем. И все. И практически из одного моря в другое можно куролесить абсолютно спокойно. Этот момент, конечно же, явно не мог быть оставлен современниками тех событий. Почему сюда постоянно лезли и крестоносцы, это уже чуть попозже. А до этого этими местами активно интересовались все, кому только не лень. Норманны в первую очередь, а за ними остальные народы. Что же определяет историю? Личность, сюжет или стечение обстоятельств? Вікінгі паўплывалі на гісторыю славянскіх народаў, гэтак жа, як і на краіны ўсёй астатняй Еўропы. Увогуле, яны паскорылі працэс стварэння адзінай дзяржавы. Аднак усё ж ва ўзаемаадносінах гэтых двух этнасаў былі пэўныя своеасаблівасці. Славяне і нарманы не столькі ваявалі адзін з адным, колькі супрацоўнічалі. Справа ў тым, што ў галоўнай мэтай вікінгаў быў Міклагард, Канстантынополь, канечны пункт шляха з вараг у грэкі. Таму, зразумела, піраты не жадалі сварыцца з жыхарамі транзітнай зоны, якая ляжала паміж грэчаскім золатам і роднай Скандынавіяй. Ішло актыўнае ўзаемадзеянне двух культур – славянскай і варажскай. Словы, звычаі, зброя і нават элементы вопраткі пераходзілі ад аднаго народа да другога. Так, на нашых землях хутка распаўсюдзіўся жаночы скандынаўскі строй з парай брошак. Тым часам, як у Скандынавіі, усё часцей сустракалася вопратка тыпу кафтана і мехавыя шапкі. З часам адзенне славян і вікінгаў стала слаба адрознім. Ад варагаў да славян пераходзілі і благія звычкі. Так Владзімір Караткевіч апісаў пану – стан, калі на ваяра сыходзіць дух звера, і які, па сутнасці, аналагічны бярсеркерству. А ў Новгарадзе стаялі ў шкуе, караблі вельмі падобныя да дракараў. На іх наўгародцы плавалі па Волзе і Каме, здзяйсняючы рабаўнічыя набегі на паўночныя землі.
Гардарка – зямля гарадоў. Так называлі вікінгі Русь. Славяне запрашалі вікінгаў на княжацкі прастол, наймалі іх ваяваць за грошы і з часам самі пачалі хадзіць з імі ў паходы за мора. Два паходы на Візантыю ў 9 і 4 паходы ў 10 стагоддзя занатавалі летапісцы і хронікі. У мірных дамовах, якія былі падпісаны з візантыйцамі, былі азначаны сур'ёзныя гандлёвыя прывілеі для гандляроў многіх славянскіх гарадоў, у тым ліку Полацка. Купцы атрымоўвалі права гандляваць колькі ім патрэбна, не плоцячы аніякіх пабораў. Акрамя таго, згодна дамове, грэкі павінны былі ладзіць для палачан баню, колькі гандляры пажадаюць, а таксама выдаць полацкім купцам правізіі на паўгода – хлебу, віна, мяса, рыбы і пладоў. Пры такіх умовах гандляваць было адно задавальненне. Дарэчы, Полацк займаў асаблівае месца ў запісах нарманаў. Дзве крыніцы ўтрымоўваюць звесткі пра ўмацаванасць Полацку. Саксон-граматык у дзеях датчан апавядае пра ўзяцце Полацка конунгам Фрода I з выкарыстаннем ваеннай хітрасці, бо сілай горада было не перамагчы. Фрода быў сапраўды каварны чалавек. Ён загадаў абвясціць паўсюль, што ён памёр, каб тым самым усупіць увагу палачан. Вікінгі таленавіта імітавалі скруху і адчай і прайшлі ў працэсію за сваім нібы памерлым правадыром. Пачуўшы пра гэта, цар Полацка, якога саксон-граматык называе Веспасіем, добрае такое беларускае імя, вельмі ўзрадаваўся смерці галоўнага рабаўніка. Ён занядбаў абаронай Полацка і даў магчымасць ворагам уварвацца ў горад, дзе і быў забіты сярод гульняў і забаў. Гэта вельмі каларытна, аповед не прыводзіцца ў гісторыі Полаччыны з тая прычына, што сюжэт пра несапраўднае пахаванне, якое прыводзіць да захопу горада, сустракаецца ў розных тэкстах яшчэ з часоў Рымскай імперыі. Таксама, як і гісторыя княгіні Вольгі, якая загадала прывязаць да кожнай птушкі труд і падпаліць яго. Узяццю горада з дапамогай несапраўднага пахавання ці вогненных птушак – гэта сюжэт, які бадзяецца з аповеда ў аповед, але ўсё ж у кожнай казцы ёсць хаця б нейкі намёк на рэчаіснасць. І калі апусціць прыгоды ваяўнічага нябожчыка, то ў творы саксона-граматыка ўсё ж застаецца сцвярджэнне, што Палтэскія, Полацк, быў добра ўмацаваны, і сілай яго было не перамагчы. Любы горад у тыя часы умацаваны. Ён складаўся з 2 частак, традыцыйна. Гэта умацаваная частка дзядзініц і неумацаваная пасада. Большасць гарадоў будаваліся ў месцах, дзе сама прырода стварыла абарончае ўмацаванне. Дзядзінец звычайна стаяў на ўзвышшы і быў абкружаны ракой. Калі натуральнага вадаёма побач не было, жыхары выкопвалі штучныя рвы. Для таго ж насыпалі вал і абкружалі яго радам калоў. Да ўсяго гэтага дадаваліся і драўляныя сцены самого дзядзінца. Прайсці гэты шэраг перашкод без аблаговай тэхнікі ў сярэднявеччы было амаль немагчыма. Апісанне горада Рагвалода сустракаецца яшчэ ў адным творы скандынаўскага эпасу, напісаным прыкладна ў 1250 годзе. І тут ізноў узгадваюцца магутныя ўмацаванні Полацка. Сага аб Тыдракі Бернскім. І зараз знаходзіцца конунг Хатыла з усім сваім войскам перад тым горадам, які клічацца Палтэскія. Горад гэты так умацаваны, што цілезьяны ведаюць зараз, як яны змогуць узяць гэты горад. Там дужая каменная сцяна і высокія вежа, равы шырокія і глыбокія, і ў горадзе было велізарнае войска, каб абараняць гэты горад. Для старажытна-рускіх гарадоў дадзенае апісанне сапраўды унікальна, бо Полацк – адзіны горад старажытнай Русі з 12, чыі ўмацаванні апісаны ў гістарычных крыніцах вікінгаў. Да таго ж, апісанае двойчы.
Першыя князі полацкага княства Рагвалод і Рагнеда. Яны сталі сімвалам дзяржаўнасці Альба-Рутэні, Белай Русі. І яны маюць прамое дачыненне да эпохі вікінгаў. Справа ў тым, што да недалёкага часу большасць гісторыкаў была ўпэўнена, што Рагвалод і Рагнеда – гэта імёны не славянскія, а нарманскія, і сапраўднае іх гучанне Рангвальд і Рагнігарда. Падставу для такіх меркаванняў даў адзін адзінюткі сказ у летапісу. Рагвалод прыйшоў з-за мора і валадарыў полацкай зямлёй, і атрымаў яе і княжыў на ёй. Прыйшоў з-за мора. Гэтую фразу тлумачылі тым, што першы полацкі князь быў нібыта варагам, вікінгам. І такім жа чынам, як летапісцы называлі нашчадка скандынаваў Інгвара князем Ігарам, а варажку Хельгу Вольгай, гэтак жа яны і Рангвальда перахрысцілі ў Рагвалода. Паходжанне Рагвалода – гэта адно з самых вострых пытанняў, якое непакоіць душы беларускіх гісторыкаў. І калі раней большасць схілялася да нарманскай версіі, то сёння знаходзяцца новыя і новыя матэрыялы, якія ўскосна сцвярджаюць славянскае паходжанне пачынальнікаў беларускай дзяржаўнасці. Дык што ж азначае слова «рагвалод» на самой справе? Скажонае скандынаўскае «рангвальд»? Ці ўсё ж такі славянскае «валадар рога»? Сёння слова «рогі» выклікае хутчэй фрывольную смешку, але ў сярэднявеччы рог быў адным з наймоцных сімвалаў. Гэта быў галоўны атрыбут многіх язычніцкіх багоў, якія адказвалі за ўрадлівасць. У святым жа пісанні вобраз рога ўжываўся як эмблема магутнасці, гонару і славы. Ён часта з'яўляўся ў прароцкіх снах замест цароў і царств. Падняць рог значыла ўзмацніць магутнасць нейкага цара альбо народа, а знішчэнне рога мела на ўвазе ці знішчэнне цара альбо ўсяго царства. Такім чынам, імя Рагвалод цалкам падыходзіла для князя. Пры гэтым на карысць беларускага паходжання сведчылі адносіны да дынастыі Рагвалодавічаў полацкага веча. Веча – гэта народны збор. Старшыні сямей сыходзіліся на плошчы і разам вырашалі спрэчныя пытанні. Гэта была адна з гістарычных форм прамой дэмакратыі ў старажытным Полацку. Падобны збор, дарэчы, існаваў і ў вікінгаў і называўся тінгам. У варажскіх сагах можна адшукаць звесткі, дзе конунг Палтэцкі, князь Полацка, наўпрост гаворыць, што не можа прыняць рашэнне, не абмеркаваўшы яго з мужамі тінга, з полацкім вечам. Тут фактычна поўная ўлада, была поўная рэспубліка, савет старэйшын, 30 чалавек. Дык вось кожны князь, потым з Гедыміна далей і Вітаў пацвярджаў правы. Асобныя аўтаномныя правы полацкага княства ў складзе ВКЛ. Вось адзін з пунктаў вось гэтых правоў было існаванне веча у складзе вялікага княства літоўскага. Полацкае веча заўсёды падтрымлівала князёў з дынастыі Рагвалодавічаў, дзяцей, унукаў і праўнукаў Рагнеда ажно да 7-га калена. Калі б Рагвалод быў князем навязаным, то наўрад ці ягоныя нашчадкі карысталіся б такой народнай любоўю. Да таго ж і ў пазнейшай гісторыі Полацка сустракаліся выпадкі, калі князі прыходзілі з-за мора. Напрыклад, у 1129 годзе Полацк быў захоплены, і ўсе полацкія князі былі высланыя за мора у Візантыю. Аднак праз некалькі зім ссылкі здолелі вярнуцца двое з венцаносных палачан – Васілька і Іван. Васілька праз некаторы час з дапамогай веча вярнуўся на полацкі пасад. Калі не ведаць прадгісторыі, то пра яго таксама можна было сказаць – прыйшоў з-за мора. Такім чынам, Рагвалод хутчэй за ўсё палачанін, а не аскепак эпохі вікінгаў. Хаця даўніна часу і адрывістасць летапісных звестак пакідае ўвогуле вялікае поле для разваг. Разам з вікінгамі славяне ўпершыню пайшлі на штурм Царграда, Канстанцінопаля. Разам са скарбамі славяне ўзялі ў Візантыі і хрысціянства. Уладзімір, князь Полацкі, стаў хрысціцелем усходнеславянскага свету. Рагнеда, яго жонка, стала першай манашкай на Русі. Паходы на Візантыю скончыліся. Пасля крывавай эпохі вікінгаў славяне ўступілі ў хрысціянскую эру.
Як была абрана рэлігія? Хто такі воблакаганіцелі і якім чынам князь Ваўкалака пабудаваў велізарны храм? Аб усім гэтым вы даведаецеся з наступнай праграмы Альба Рутэнія. Белая Русь.